Літва, землякі і суайчыннікі мае, на вашай нарадзіўся зямлі і ў запале праведным для маёй бацькаўшчыны адгукаецца ва мне найасаблівейшая прывязанасць да тых, з-паміж каго распачаў я жыццё. Літва, слаўная змаганнем і грамадзянскасцю, доўга нешчаслівая праз уласных сыноў здрады. Абяцаю стаць сярод вас з удзячнасцю за давер ваш да мяне. Но хто ж я ёсць, як не ліцвін, зямляк ваш, вамі абраны? Брацці і таварышы мае, калі вынікі вашых прац і бітваў дагэтуль не адпавядалі цалкам вашай мужнасці і смеласці байцовага люду, то я не прыпісваю гэта перавышаючаму ваяцтву нашых непрыяцеляў, а тым больш недахопу вас адвагі, бо хто ж мужнее ліцвінскага войска? А прыпісваю гэта недаверу ўласным сілам і адвазе, гэтым фальшывым і няшчасным уяўленням аб перавазе непрыяцеля, якія быццам бы нейкі фаталізм пасеяў у вашых радах. Жаўнеры байцоўскія і вольныя, сцеражыцеся гэтых памылковых і крыўдзячых нас думак. Штурхайце іх ад сваіх сардэц, як не вартых вольных людзям, якія замест перамогі і славы рыхтуюць вам згубу і ганьбу. Прыгадайце, колькі разоў вашыя продкі і вы самі кідаліся і перамагалі той люд, якія баязлівы, непрыязнай да айчыны асобы так імкнуліся прадставіць вам магутным. Колькім тысячам вашых продкаў удалося заваяваць усю маскоўскую дзяржаву, прывесці ў аковах яе цароў і пастаўленых правіцеляў. А вы, нашчадкі тых жа ліцвінаў, спрабуеце усумніцца, што ў барацьбе за айчыну і вольнасць, за дамы, за кроўных і сваіх сяброў не зламаеце, не пераможаце тыя драпежныя купкі, якія будуюць свае перамогі і карысці толькі на вашай коснасці. Толькі пакажыце ім сваю смеласць. Не адступайце ні шагу з пляца бітвы. Вытрымайце хаця б адзін іх наступ. І ручаюся вам, вы ўбачыце, як яны ганебна пабягуць. Памятайце, што толькі на адвазе і нязломнасці трэба засноўваць цэласнасць сваёй айчыны, вашу вольнасць і шчасце, што, не баронячы ўсімі сіламі свой край, праз знешні дыктат наклічам на сябе няволю, смутак, нястачу і пагарду ўсяго свету. Звяртаюся да баязліўцаў, якія бадай ніколі не выяўляліся. Гавару зараз вам, байцовым рыцарам, якія выконвалі абавязкі адважных жаўнераў і клапатлівых абывацеляў, якія праганялі непрыяцеля аж да марскіх берагоў і там яго рассеявалі. Гавару тым, хто праз столькі розных сутычак і іншых бітваў пашыраў славу ліцвінскага імя. Прыміце з маіх вуснаў шчырую падзяку народа. І вам, і ўсім тым, хто смела і адважна будзе біцца, абвяшчаю і завяраю імем айчыны, што прагну толькі забяспечыць лёс і шчасце ваша. Яшчэ раз паўтараю вам, мае браці, што шчасце айчыны і вас саміх спачывае толькі ў вашай адвазе і нязломнасці. Захавайце гэтыя дабрадзействы, і вы заслужыце сабе салодкае і плённае імя абаронцаў і вызваліцеляў айчыны. Ідзіце смела, ліцвінскія жаўнеры, толькі б афіцэры, на чале вас стаўшы, натхнялі сваім прыкладам і бясстрашна павялі на непрыяцеля. Асяняю крыжом вас, дзейныя мае браты. Богу і вашай баявітасці давяраю лёс айчыны, заклікаю вас да еднасці, адвагі і трываласці.